Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Нарэшце до нас дайшоў у студыю у чарговы раз, хаця разлічвалі, што будзе раней, спецыяліст у галіне міжнародна-прававога супрацоўніцтва па крымінальных справах, доктар сацыяльных навук, кіраўнік адвакацкага бюро Legal Status, адвакат, экс-кандыдат у прэзідэнты Алесь Михалевич. Ну, я мог працягваць яшчэ, потому что ёсць што пералічваць, але тым не менш, дзякуй, Алесь, што дайшлі, і вітаю вас. Дзякуй вялікі за запрашэнне, вітаю. У Алеся, вы чуеце, голас троху такі нездаровы, але тым не менш, спадзяюся, што эфір у нас атрымаецца. Можна я пачну, не ведаю, наколькі гэта адпавядае ўсёй нашай сітуацыі і таму, што адбываецца і ў беларускім грамадстве, і ў Беларусі, і за мяжой, і ввогуле ў свеце, але тым не менш так сталася, што, шаноўнае гаспадарства, як вы бачыце, у нас зараз на YouTube-канале Еўрарады падпісана больш за 140 тысяч чалавек. Ёсць магчымасць, дарэчы, хто это не зрабіў, яшчэ подписывацца, але чамусьці толькі зараз, вось буквально толькі што мне ў студыю прынеслі такую чорную коробочку, дасланую нам ад дзядзькі под назвай YouTube. Вот такое прозвішча ад яго, і попросілі, каб я просто ў эфіры зрабіў распакоўку. Зараз паглядзім, што гэта там такое. Так, я ўскрываю, бачыце, звычайна ад гэтага вось невядомага ці вядомага дзядзькі Ютуба падаруначак пэўным каналам прыходзіць пасля таго, як яны назбірваюць 100 тысяч падпісантаў з нейкай нагоды. Пасля пачатку, я так разумею, ўсё ж таки паўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну мы не маглі атрымаць гэтую чароўную пасылачку, але тым не менш, што мы бачым? Мы бачым вось такую кнопачку. Як кажуць, узнагарода знайшла сваіх герояў, і гэта узнагарода, безумоўна, не толькі моя, не толькі нашага шаноўнага гукаінжынера, якога ніколі не бачна, ведаеце, як бубнача на рок-канцэртах, але гэта заслуга ўсяго нашага калектыва Еўрарадыё. І, безумоўна, не толькі калектыва Еўрарадыё, але і ўсіх нашых спікераў, гасцей, якія прыходзілі ў студыю, якія давалі нам каментары па зуме, по телефоне, усіх нас, шановныя беларусы і беларускі, гэта наша агульная заслуга. Віншую усіх нас вось з гэтым падаруначкам. Шчыра віншую. Дзякуй вялікі. І працягнем звычайную, штодзённую, штогадзінную нашу працу ў эфіры. Алесь, все ж таки адвакат, юрыст, і адначасова сябра каардынацыйнай рады, і мне з аднаго боку як сябра каардынацыйнай рады, з другого боку як юрыста, з трэцяга боку як чалавека звычайнага, хацелася б пачуць вашу ацэнку таго, што адбылося з Анжэлікай Мельнікавай. Як вы гэта ацэньваеце? Я яшчэ всяго не ведаю, што там адбылося. Думаю, што мы ўсе яшчэ не ведаем всяго, што адбылося, але паколькі экстрадыцыі з Польшчы ці там з нармальных краінаў Еўрапейскага Саюза ў Беларусь няма, ніхто, безумоўна, такіх людзей, то, в прынцыпе, нікога, не толькі Анжэліку Мельнікаву, у Беларусь не выдасць. Я ацэньваю гэта так, што беларускія службы, спецслужбы і беларускія ўлады працуюць, каб проста скампраметаваць, вярнуць на радзіму, пакараць і так далей. Што мы наведаемся ў бліжэйшы час, пабачым, але я упэўнены, што тут без ціску спецслужбаў, безумоўна, не адбылося. Вы ўсё ж таки даўні вораг лукашэнкаўскага рэжыма, і за кратамі, і ў СІЗА КДБ, і ў выгнанні, але вось момант, калі вы былі ў выгнанні, на вас была ў Беларусі заведзеная крымінальная справа,
вам было небяспечна вяртацца у той час, вот яшчэ як это зараз кажуць, у тыя беззубыя часы там до 20-го года, былі ўвогуле думкі, што такое вось магчыма, там выкраданне, там некае ці яшчэ шантаж на вяртанне, ці яшчэ што-нибудь? Безумоўна, было. Мне тагачасны кіраўнік КДБ праз розных людзей перадаваў, што ў іх даўгія рукі, што яны мяне знойдуць. Я адчуваў вялікую увагу і, так скажем так, наружнае назіранне, вонкавае назіранне, калі я быў у Вільні. Там як бы абсалютна было все тое самае. Гэта значыць, быў просто ціск, і я адчуваў, што ёсць, скажем, распрацоўка таго, як мяне вярнуць там у Беларусі, як пакараць і так далей. Просто цяпер гэта все набыло зусім іншыя формы, і сістэма, ў прынцыпе, моцна не хаваецца. Тады гэта все ж таки было больш індывідуальна, як помста асобным людзям, там, а цяпер гэта набыло такія вельмі сур'ёзныя інстытуцыянальны ўжо ўзровень, калі як бы трэба разумець, што Коордынацыйная рада это адна з самых галоўных установаў, інстытуцыя ў беларускай апазіцыі, разам з прэзідэнтам электам Ціханаўскай, разам з кабінетам. І безумоўна, тое, што такая распрацоўка вялася, ніякіх сумневаў няма. У гэтай сітуацыі, калі мы кажам пра такіх вось канкрэтных лідараў, як Ціханаўская, Латушка, яны пад асаблівай увагай спецслужбаў, безумоўна, як беларускіх, але ў тым ліку і адпаведных структур, якія адказваюць за бяспеку там у Літве альбо у Вільні, а шараговым прадстаўнікам дэмсілаў. Як у такой сітуацыі бяспеку сабе забяспечыць? Я думаю, што я не зусім адпаведны чалавек, каб такія рэчы запытвацца. Ёсць зараз тэхналогіі. Я думаю, што ў нас дастаткова людзей, якія ведаюць і пра розныя там кнопачкі, і пра розныя, што можна з сабой насіць такое, каб можна было адсачыць тваё месцазнаходжанне, апроч чыста мабільнага тэлефона, які лёгка выкідваецца, адключаецца і так далей. Але гэта пытанне пра асабістую фізічную бяспеку. Я, на жаль, не вельмі вялікі эксперт у гэтай галіне. Я заўсёды, калі кансультую сваіх кліентаў, я ім кажу, все, что я вам могу паведаміць, это про тое, як юрыдычна там Расійская Федерацыя або Кітай або Беларусь могуць вас юрыдычна атрымаць да сябе. Все, что датычыцца там звязаць, пакласці ў багажнік, вывесці дыпламатычнай машынай там і так далей, я ў гэтым не спецыяліст, і гэта не моя сфера. А тут два моманты. Першае, а вось вы сказалі, што у тыя часы ўсё адно адчувалі і пэўную там, што сачылі за вами, што былі і пагрозы. Што вы рабілі, каб вот сябе абезапасіць? Я, напрыклад, паменей стараўся знаходзіцца ў Вільні, бо Вільня да беларускай мяжы гэта колькі 20-30 хвілін, і дыпламатычная машына з табой у багажніку пераязджае, і ты знаходзішся на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Я стараўся больш знаходзіцца. Я тады жыў у Празе, у Чэхіі. У Празе беларускія спецслужбы адчувалі сябе вельмі дрэнна. Таксама, як яны дрэнна сябе адчувалі там умоўна ў Берліне або ва ўсіх заходнееўрапейскіх краінах. А Вільня тады ўспрымалася, гэта проста адчувалася, успрымалася як свая, як тое, дзе адкуль вельмі блізка, дзе фактычна беларускія спецслужбы маглі рабіць все, што заўгодна, дзе ў іх быў вялікі кадравы патэнцыял. Это таксама заўважалася, таму што, напрыклад, пастаянна выставіць там некалькіх чалавек, якія за кімсьці там хадзілі або стаялі, сачылі, записывалі, то для іх ніколі праблемай у Вільні не было. Ужо ў Варшаве гэта была дастаткова сур'ёзная, большая праблема. Ну а ў Празе, як я ўжо казаў, там у прынцыпе, я так разумею, нейкіх вялікіх магчымасцей у іх ніколі не было. Я разумею, что тут как бы не безопасник вы, як кажуць, не вы не расскажете усе там гэтыя нюансы, але наколькі я разумею, калі чалавек знаходзіцца ў Польшчы легалізаваны альбо там у статусе міжнароднай абароны, альбо нават калі ты атрымаў ужо грамадзянства польскае, то польская дзяржава за цябе нейкім чынам адказвае. Вот як з юрыдычнага пункту гледжання, якой мусіць быць рэакцыя польскага боку на сітуацыі такого кшталту? Любую нацыянальную дзяржаву
Чэхію, Польшу, Літву цікавіць, каб на яе тэрыторыі замежныя спецслужбы ці там замежныя супрацоўнікі нікога не забілі, не выкралі і так далей. Таму што кожная краіна адказвае за бяспеку на сваёй тэрыторыі. То бок, умоўна кажучы, калі чалавек пераязджае ўжо па-за дзяржаўныя межы, адказнасць за яго цалкам здымаецца. Ну, апроч канкрэтных нейкіх вельмі унікальных выпадкаў, калі дзяржава вырашыла забяспечваць асабіста бяспеку, гэта дзяржава любая мае права на гэта, забяспечваць бяспеку нейкай канкрэтнай асобы. Таму як бы на сваёй тэрыторыі для іх вельмі важна, каб нічога не здарылася, каб не было забойства, не быў чалавек скрадзены. І на гэтым узроўні звычайна і спецслужбы, і Міністэрства ўнутраных спраў, паліцыя на гэтым узроўні ўсё і адпрацоўвае. Як бы, калі я прыехаў у Чэхію, мне яшчэ ў лагеры для бежанцаў у 2011 годзе мне было сказана: вось табе тэлефон, калі раптам ты адчуваеш за сабой вонкавае назіранне, або ты збіраешся пайсці, не дай Бог, у беларускую амбасаду там, або яшчэ што-небудзь, як бы, калі ласка, тэлефануй, але гэта дзейнічае на тэрыторыі Чэхіі. Калі ты куды-небудзь едзеш, ну то мы табе нічым дапамагчы не зможам, так? Але это вот мы кажам, умоўна кажучы, пра такіх людзей, якія знаходзяцца у статусе міжнароднай абароны. А калі чалавек атрымаў грамадзянства ўжо краіны, і вот атрымліваецца грамадзяніна гэтай краіны, ну нейкім чынам вывезлі, выкрылі ці вымусілі прыехаць, яна будзе дамагацца яго вызвалення? Будзе дамагацца, але тут не мае вялікага значэння, ці гэта проста замежнік, які знаходзіцца на тэрыторыі краіны, ці гэта грамадзянін. Дзяржава павінна забяспечыць бяспеку на сваёй тэрыторыі. Таму я, напрыклад, калі вы адчуваеце, што за вами ідзе вонкавае назіранне, што за вами сочаць, то я бы адназначна адразу паведамляў аб гэтым у паліцыю, паведамляў аб гэтым у спецслужбы. Так, у польскія ці літоўскія, ці там той краіны, в якой вы знаходзіцеся, таму што непасрэдна вашая бяспека гэта таксама зона іх адказнасці, каб з вами нічога не здарылася. Мы вяртаемся да пытання, якое мы, здаецца, у папярэдніх эфірах і ўжо закраналі, але ў дадзенай сітуацыі яно становіцца ізноўку вельмі актуальным. Гэта пытанне, ось вы сказалі, як юрыдычна, што зрабіць, каб вас не выдалі умоўна з тэрыторыі Польшчы, Чэхіі, Літвы на тэрыторыю Беларусі. Вот что рабіць, вот что вы параеце рабіць, каб вот пэўныя такія юрыдычныя нейкія моманты прадугледзець і абезапасіць сябе? Калі вы не выязджаеце па-за гэтыя краіны ці хаця б па-за краіны еўразвяза, ну то можна не рабіць нічога. Юрыдычна верагоднасці таго, што вас экстрадуюць у Рэспубліку Беларусь, яна фактычна нулявая. Горш, калі у вас дрэнны прававы статус і ад вас дзяржава спрабуе пазбавіцца, такія сітуацыі былі і з Літвой, якая спрабавала дэпартаваць людзей. Адрозненне такое: экстрадзіраваць — это калі Беларусь робіць запыт по крымінальны запыт як бы на экстрадыцыю з боку дзяржавы. А дэпартацыя — гэта калі ад вас проста краіна спрабуе пазбавіцца, таму што вы там нелегал, напрыклад, так? Гэта розныя рэчы. Таму калі у вас все нормально з дакументамі для пражывання, з правам на пражыванне, на тэрыторыі развяза можна не рабіць нічога. У прынцыпе, таму што на сённяшні дзень і Беларусь, і ў значнай ступені і Расія — гэта па той бок зла. Так, як бы экстрадаваць туды, гэта таксама адно з абвінавачванняў да мяне як да адваката, што я дапамагаю крымінальнікам пазбегнуць пакарання, бо іх не выдаюць у Расійскую Федэрацыю. Так, таму што любы крымінальнік, якога выдадуць у Расійскую Федэрацыю, у адносінах да яго будуць прымяняцца катаванні і бесчалавечнае абыходжанне, таму што мы ведаем з вами, што любы беларускі следчы ізалятар, не кажучы там нават пачынаючы ад звычайных адсідкі на сутках, так, гэта катаванне і бесчалавечнае абыходжанне. А у Еўрапейскай канвенцыі па правах чалавека ёсць прамая забарона
таго, каб чалавек каб былі ўвогуле хаця б нейкія шансы таго, што ў адносінах да чалавека будуць прымяняцца катаванні бесчалавечае абыходжанне. Таму як я сказаў, з еўразвяза быць экстрадаваным у Беларусь на сённяшні дзень нерэальна, хіба толькі вы самі пра гэта папросіце. Калі вы в судзе або там скажаце я згодны, да, я лічу сябе злачынцам і вот я хочу туды ехаць, ну то хіба што вас тады ёсць верагоднасць, што вас туды перададуць. Ну, дарэчы, тое, што вось Алесь абараняе ў тым ліку ад выдачы ад экстрадыцыі ў тую ж самую Расію нават і крымінальнікаў, мне падаецца вельмі добра у тым сэнсе, што ну трапяць гэтыя крымінальнікі. Я нават не кажу, што там будуць катаванні і не будуць, але па выніку гэтага ўсяго потым глядзіш, гэты крымінальнік акажацца ў якім-нибудь штурмавым батальёне на вайне Расіі супраць Украіны. Мы ж ведаем, як зэкаў адтуль цягнуць з турмаў на вайну. Навошта лішнія салдаты? Я не маю права навязваць ярлыкі крымінальнік, таму што мои кліенты, як правіла, гэта людзі, якія абвінавачваемыя. Это значыць, дзейнічае прэзумпцыя невінаватасці, і гэта значыць, пакуль яны не прызнаныя судом вінаватымі, то яны не вінаватыя. Так? То мы маем да іх ставіцца як да тых, хто нічога не здзейсніў. Таму я гэтае паняцце ўвогуле крымінальнік вельмі не люблю. Просто мы, як адвакацкае бюро, вельмі сочым, каб мы, напрыклад, не бралі людзей, якіх абвінавачваюць у забойствах, не абвінавачваюць у згвалтаваннях, скажем, тым, што можна, скажем так, дзе ты возьмеш на сябе лішнюю карму і дзе можна рызыкаваць. Але, напрыклад, безумоўна, сярод нашых кліентаў, якіх абвінавачваюць па артыкулах замахлярства, напэўна, ёсць тыя, хто штосьці рэальна здзейсняў. Ну так, але я, заўважце, сказаў, нават калі гэта крымінальнікі, а можаш сапраўды ніхто ж суд не выносіў такого. Але один момант, ўсё ж таки, нават калі ты знаходишься ў межах Еўросаюза, на сёння ўжо небяспека таго, што цябе по патрабаванню там ці як это кажется по нейкаму прадстаўленню з Беларусі унясуць у базу адпаведную Інтэрпола, яны яшчэ застаюцца ці не? Вось ты по палітычных матывах знаходишься, вымушаны быў выехаць. Безумоўна, палітычныя артыкулы ніхто будзе указваць не будзе, але скажу, што ты там які-небудзь там, я не ведаю, там крымінальнік там. Мы можем узгадаць справу Белапана, яны іх афіцыйна абвінавачваемыя за несплату падаткаў, так, абсолютно агульна крымінальнае злачынства, людзі не сплацілі падаткі, я в двукосях гэта кажу. Таму шансы, безумоўна, ёсць тое, што чалавек патрапіць у гэтую базу, але нават калі ён туды патрапіць, нават калі, напрыклад, у умоўнай Італіі яго затрымаюць па экстрадыцыйным працэсе, калі дойдзе да рашэння суда, так, давядзецца пасядзець нейкі час там, таму што суддзя будзе прымаць рашэнне аб меры стрымання і на аўтамаце хутчэй за ўсё гэтага чалавека пакіне ў ізалятары. Але па выніках, калі суд будзе прымаць рашэнне заграмаднай, там з 99%, што рашэнне будзе адмовіць у экстрадыцыі. Ну а калі мы непасрэдна як адвакацкае бюро уваходзім в такія справы, то это рашэнне прымаецца і вельмі дастаткова хутка і заўсёды прымаецца як адмова экстрадаваць. Я памятаю, Слава Камісаренка расказваў гісторыю, як адвакаты яго, не будзем паказваць пальцам насамрэч, што гэта былі за адвакаты, параілі прэвентыўна звярнуцца ў Інтэрпол, каб, сказаць, Інтэрпол, я тут по палітычных матывах, таму калі табе будуць нейкія там з Беларусі прысылаць дакументы, то не вер і не ўключай мяне. Працуе такая сістэма? Працуе, і калі своечасова паведаміць, і нават калі пасля па выніках будзе абвінавачванне, напрыклад, у махлярстве ці там несплаце падаткаў, з вялікай доляй верагоднасці гэтага чалавека не ўнясуць у базу, або калі пачнуць уносіць, то паведаміць, напрыклад, нам, як адвакатам, каб мы напісалі скаргу і выдалілі гэтага чалавека яшчэ да таго, як ён там афіцыйна з'явіцца. Таму так, такая сістэма працуе, і ў некаторых
выпадках гэта трэба рабіць, скажем, у тых, хто з'яўляецца групай рызыкі, у каго, напрыклад, адначасова вялікая рызыка, што будзе нейкае эканамічнае злачынства. Эканамічным злачынствам у Беларусі самым простым, якое вешаецца, гэта несплата падаткаў. Я ўжо казаў пра справу Белапана. Калі такая рызыка ёсць, лепш паведаміць у Інтэрпол, каб просто бяспека, ўзровень бяспекі быў яшчэ больш высокі. Ну, я так разумею, што просто звычайны чалавек наўрад ці зможа скласці адпаведна патрабаваннем дакументы, каб самому адправіць вось такія запыты ў Інтэрпол. Яму трэба будзе звяртацца да адвакатаў. І я ведаю, што адвакацкае бюро Алеся Михалевича Legal Status гэтым займаецца. Але калі вось зараз нас паслухаюць беларусы, асабліва на фоне вось гэтай сітуацыі з Мельнікавай, дзе зараз усе падвышана думаюць пра сваю бяспеку, пачнуць звяртацца у ваше адвакацкае бюро з просьбай вот хаця бы скласці такія паперы і наскіраваць іх у Інтэрпол. Ёсць у вас магчымасць задаволіць такія звароты? Ёсць, мы пастаянна гэта робім і пастаянна дапамагаем дастаткова вялікай колькасці людзей. Проста ёсць тыя, каму гэта заведама не патрэбна, у каго вядома, што яго адназначна палітычны артыкул, або людзі з'яўляюцца настолькі пазнавальнымі, вядомымі, што зразумела, што любое элементарнае, калі сакратарыят Інтэрпола будзе просто гугліць, хто гэты чалавек, ну просто адразу высвятляецца, што... А ён будзе гугліць? Будзе, таму што у адносінах да Беларусі і Расіі, калі мы ставілі пытанне пра выключэнне Беларусі і Расіі з Інтэрпола і пра тое, што гэтыя краіны выкарыстоўваюць Інтэрпол у сваіх палітычных мэтах, было прынята рашэнне, што ўсе, каго падаюць з Беларусі і Расіі, праходзяць праз спецыяльную праверку сакратарыята Інтэрпола. Ну і эта спецыяльная праверка ў тым ліку ўключае элементарная там праверку по Гуглу, по базам, там як бы ці гэты чалавек, і калі гэты чалавек там вядомы, напрыклад, журналіст, ну верагоднасці, што яго нават за несплату падаткаў пададуць, там вельмі малая. Такім чынам, вот, ну, я просто подвожу вынік гэтай нашай часткі размовы, што калі вы адчуваеце пэўную небяспеку, што вас могуць унесці у базу Інтэрпола, альбо можа быць вы унесеныя, ну пакуль как бы не сутыкаліся з гэтым, ну не дацягнуліся да вас рукі праваахоўных органаў, лепш за ўсё звярнуцца ў Інтэрпол, найперш звярнуцца ў адвакацкае бюро, альбо вось Алеся Михалевича, альбо калі ёсць іншыя, якія гэтым... А ёсць, дарэчы, іншыя якія? Ёсць, это рынок расце, мы былі безумоўна першымі, аднымі з першых, але як бы рынок гэты расце, ёсць адвакаты, якія гэтым займаюцца, не скажу, не ведаю, ці ёсць беларусы, але сярод іх, але адвакатаў дастаткова шмат, якія гэтым займаюцца. А што я хацеў якраз дадаць, што калі вы бачыце, што увесь час ці часта падчас праходжання пашпарта контроля гэта все займае больш доўгі час, што у вас забіраюць пашпарт, з пашпартам кудысьці сыходзяць, размаўляць. Вот пра все такія рэчы адразу звязвайце з нашым адвакацкім бюро, каб просто пра гэта паведаміць, каб мы разумелі, што адбываюцца за працэсы. Бо Беларусь і Расія могуць у тым ліку падаваць так званыя там іншыя не чырвоны цыркуляр Інтэрпола, дзе чалавека просто правяраюць, дзе ён праз якія межы пераязджае, і гэтыя краіны паведамляюць, на якіх межах, на якіх краінах гэты чалавек быў. Гэта робіцца звычайна у тым выпадку, калі трэба даведацца пра цэнтры жыццёвых інтарэсаў чалавека, і калі краіна пасля можа вырашыць: окей, мы ведаем, што мы яго не атрымаем з еўразвяза, але мы бачым, што ён рэгулярна ездзіць у Сербію, або ён рэгулярна ездзіць Аб'яднаныя Арабскія Эміраты ці ў Турцыю, і мы тады можам выслаць індывідуальны запыт толькі менавіта на гэтую краіну, каб былі шансы яго па экстрадыцыі атрымаць. Так? Таму калі вы бачыце, што з вами адбываецца пры перасячэнні мяжы нейкія дзіўныя рэчы, просто паведамляйце нам аб гэтым, звязвайцеся з нашым адвакацкім бюро, гэта на ўзроўні такой базавай кансультацыі, гэта для вас будзе бясплатна, просто каб зразумець, што адбываецца. Алесь, калі ўжо на тое пайшло, калі вот беларусы звяртаюцца з просьбай такой вось ліст скіраваць у Інтэрпол
прэвентыўны, каб папярэдзіць іх, што яны ўсё ж такі палітычныя, што каб на іх прыйдзе нейкая папера, каб іх не ўносілі ў этую базу. Колькі гэта каштуе? Гэта залежыць ад таго, ці гэта грамадскі палітычны лідар, ці нейкая публічная фігура, якая абвінавачваецца ў палітычным артыкуле, тады, як правіла, мы гэта робім бясплатна. Ці гэта чалавек, які з'яўляецца звычайным, напрыклад, беларускім бізнесоўцам, якога абвінавачваюць па нейкіх традыцыйных беларускіх эканамічных артыкулах, ну тады гэта каштуе некалькі тысяч еўра, але все залежыць таксама ад канкрэтнай сітуацыі, бо, як я ўжо сказаў, калі гэта справа адназначная звязаная з палітыкай, мы стараемся такое рабіць про-боно, это значыць бясплатна для кліента. Ну так, я думаю, что калі бізнесмену хочется обезопасить на всялякі выпадак там сябе, там свае перасячэнні, перасоўванне, то я думаю, что некалькі тысяч для чалавекаў з бізнеса, ну, не такія ўжо грошы, за якія можна хапацца і спрабаваць сэканоміць. Асабліва, ну, у такіх выпадках лепей не эканоміць. Я думаю, что лепш ввогуле не эканоміць на экспертызе, лепш просто сустрэцца, абмеркаваць, даведацца ўвогуле, як зрабіць. Гэта тое самае, як з медыцынай. Прэвентыўнае, скажем так, не захварэць і зрабіць так, каб просто прэвентыўна все зрабіць так, каб хвароба не развілася, нашмат лягчэй, чым пасля яе лечыць там на апошняй стадыі хваробы. Так? Таму як бы просто лепш, ну, ведаць увогуле, як это все можа развівацца і пракансультавацца і зрабіць адпаведны план. Але ў такой у гэтай сітуацыі сёння, у нашай сённяшняй сітуацыі, скажем так, даць запыт, зрабіць запыт у Інтэрпол, даведацца, ці ёсць ты ў базах, ці не, ці табе прыйшоў адказ, цябе ў базах няма, і ты такі спакойны і расслаблены далей жывеш, гэта не выйсце. Ну, гэта таксама лепш, чым не зрабіць нічога. Гэта як, калі ў вас вы з'яўляецеся вы ў групе павышанай рызыкі цукровага дыябету, у вас у мамы быў цукровы дыябет, у бабулі быў цукровы дыябет, і вы разава зрабілі аналіз на цукар, і ён паказаў, што все ў вас нармальна, гэта лепшым, калі вы яго не зрабілі зусім, гэты аналіз. Так? Тое самае тут. Это лепшым вы не зрабілі нічога, але, безумоўна, нашмат лепш это проста зрабіць той же самы прэвентыўны запыт. Калі вы ведаеце пра існаванне крымінальнай справы ў Беларусі, просто пра гэта паведаміць і лепш падрыхтавацца і ведаць, у якія краіны можна ездзіць, у якія не, у якіх краінах вы рызыкуеце, што вас выдадуць у Беларусь, а ў якіх краінах вы можаце сябе адчуваць з юрыдычнай кропкі гледжання бяспечна. Ну вось мы дарэшце і падышлі да гэтай тэмы, ўсё ж такі пра краіны, куды бяспечна, куды небяспечна ехаць. І тут атрымліваецца два моманта, таксама два варыянта. Вось ты знаходзішся пад абаронай і ты ўжо даслаў такі запыт у Інтэрпол, каб цябе не ўключалі ў базы. Вот ты такі чалавек, куды табе можна, як табе разлічваць, у краіны табе можна ехаць. З другого боку, ну как бы ты увогуле асабліва нідзе не свяціўся, але ёсць нейкія пэўныя перасцярогі. Тут на што звяртаць увагу, на якія краіны, што глядзець, куды можна ехаць, куды не можна ехаць. Калі краіна падазрона танная і з нізкімі прававымі стандартамі, не ведаю, як простым людзям патлумачыць, што такое краіна з нізкімі прававымі стандартамі. Але мы з вами цудоўна разумеем, што Таіланд умоўны або Малайзія гэта краіны з нізкімі прававымі стандартамі, і гэта краіны адносна танныя. І менавіта таму туды проста не рэкамендуецца. Той же самы В'етнам, мы цудоўна з вами ведаем канкрэтны выпадак, калі без экстрадыцыйнага працэса проста чалавек быў проста выдадзены ў Беларусь, так? І, ну і самае галоўнае, проста забаронена ўся постсавецкая прастора. Можа быць часам, за выключэннем Грузіі, але я бы агульна, улічваючы, што адбываецца ў Грузіі з прававой сістэмай, я бы Грузію таксама хіба бы выключаў. Турцыя, гэта залежыць вельмі моцна. Калі у вас міжнародная абарона, то ў прынцыпе в Турцыі вы рызыкуеце, што вас затрымаюць, але безумоўна вас ніхто не выдасць, таму што Турцыя ўсё ж такі, нягледзячы на адносную дыктатуру, гэта краіна, якая уваходзіць у Савет Европы, не блытаць з Еўрапейскім Саюзам. Адпаведна, у Турцыі юрысдыкцыя Еўрапейскага суда па правах чалавека
на Турцыю распаўсюджваецца, зрэшты, як і на Сербію, так? Але таму, як бы, калі у вас ёсць міжнародная абарона і ёсць нейкі статус, ну, па выніку, безумоўна, па выніку экстрадыцыйнага працэса вас з такіх краінаў у Беларусь не выдадуць. Але ці вы гатовыя пасядзець там 1,5, 2, 3 месяца, 2 месяца у ізалятары у Турцыі ці Сербіі, думаю, што гэта задавальненне так сабе. А ізалятары, калі іх так можна назваць, у азіяцкіх краінах, у тым жа самым Таіландзе, гэта проста грамадная спартовая заля, дзе ў вас будзе свае 1,5 квадратных ці квадратны метр ваш мат, на якім вы зможаце спаць. Думаю, што абсалютна ніякай радасці, таксама, калі вы там правядзеце некалькі месяцаў, а як я ўжо казаў, з азіяцкімі краінамі ёсць яшчэ і вялікая верагоднасць, што вы проста сапраўды ў Беларусь паедзеце. Так? Вас могуць проста пасадзіць на самалёт аэрафлота да Масквы, адкуль вас ужо там давязуць на службовай машыне. Таму як бы трэба выбіраць краіны бяспечныя, я маю на ўвазе краіны з высокімі прававымі стандартамі. Калі вы ў Еўрасаюзе, я разумею, што заўсёды хочацца падарожнічаць і так далее, але калі у вас ёсць крымінальная справа, калі у вас блізка Інтэрпол, а не дай бог это Інтэрпол сапраўды ўжо ёсць, ну то лепш быць у бяспечнай краіне і спакойна жыць, чым рызыкаваць, глядзець свет і рызыкаваць паехаць у Беларусь. Вось было сказано танныя і з нізкімі прававымі стандартамі. А Саудаўская Аравія не танная, але ёсць сумневы у прававых стандартах. Ёсць сумневы, безумоўна, ў прававых стандартах, і тая самая сітуацыя і в Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, і менавіта таму, калі у вас няма жорсткай неабходнасці туды ехаць, не едьце. Калі у вас ёсць сапраўды неабходнасць, калі вы бізнесмен, ну то звязвайцеся з нашым адвакацкім бюро, і мы вас пракансультуем, як даведацца, ці на сённяшні дзень все нармальна, ці гэта адносна бяспечна. І тады такія разовыя паездкі, іх трэба проста планаваць спецыяльна. То бок нельга ні ў якім разе да гэтага ставіцца, што а вот туды можна, я там быў, у мяне прайшло, так, як бы адзін раз магло прайсці, таму што Інтэрпола яшчэ не было, але калі Інтэрпол узнікне, ну то можа наступны раз і быць вельмі сур'ёзная небяспека. Калі мы кажам пра еўрапейскі рэгіён, але ж нават у Еўропе не ўсе краіны знаходзяцца ў Еўрасавеце, а ўжо тым больш у Еўрасаюзе. Ну, умоўна кажучы, там Кіпр які-небудзь там ці іншыя вось такого кшталту краіны не танныя, здавалася б, з нармальнымі прававымі стандартамі, але вот што вы скажаце? В Савеце Еўропы, у Еўропе все краіны, апроч Беларусі, якая там ніколі не была, і Расійскай Федэрацыі, якую адтуль выключылі пасля агрэсіі, актыўнай фазы агрэсіі на Украіну. Што датычыць Кіпра, Кіпр, калі мы гаворым пра тое, што кантралюецца ўрадам у Нікасіі, гэта нармальны так званы грэцкі Кіпр, гэта адносна прававая краіна, мала таго, у іх яшчэ і брытанская прававая сістэма, калі вы там былі, вы ведаеце, што там нават разеткі брытанскія. Адзін раз давялося, да. Але ёсць так званы турэцкі Кіпр, які акупаваная частка Кіпра, краіна прызнаная толькі Турцыяй. Там з аднаго боку яны не ў Інтэрполе, таму вы туды можаце абсалютна спакойна ехаць. З іншага боку гэта кампенсуецца тым, што калі турэцкія спецслужбы дапамогуць, напрыклад, расійскім спецслужбам ці беларускім, чаму я бачу вельмі маленькую верагоднасць, але гэта безумоўна магчымы варыянт, ну то тут узнікаюць рызыкі неправавога характара. Так? Тое, пра што мы з вами сёння пачыналі гаварыць, тое, што вас пакладуць там у багажнік і вывезуць там адпаведна кудысьці, ну адтуль адпаведна, напэўна, не з багажнікам, а проста самалётам нейкіх авіяліній. Як бы, у прынцыпе, для звычайнага беларускага актывіста той же самы паўночны Кіпр – гэта бяспечная краіна, таму што яна безвізавая і яна не ў Інтэрполе. Это значыць, што нават калі вы ў Інтэрполе, ну ніякіх праблем у вас з гэтым не ўзнікне, калі вы там проста на 10-20 дзён туды прыедзеце. Так?
Іншыя еўрапейскія краіны я раю пазбягаць две краіны. Першая гэта Сербія па зразумелых прычынах, таму што гэта адвечны саюзнік Расійскай Федэрацыі, гэта адвечная праблема на Балканах, і краіну Боснію і Герцегавіну, якая мае вельмі сур'ёзную частку сербскую і дзе фактычна внутры адной краіны ёсць некалькі прававых сістэмаў, і адна з гэтых прававых сістэмаў гэта сербская, ну, это правовая сістэма сербскай меншасці, так? І якраз таму, што і Сербія, і вот гэтыя сербы в Босніі, яны арыентаваны на Расію, якраз таму гэтыя краіны трэба пазбягаць. Нашмат лягчэй ужо, калі вы, напрыклад, вы едзеце проста в Албанію. Албанія ў гэтым плане краіна адносна бяспечная. Што такое адносна бяспечная? Калі вы ў Інтэрполе, вас там могуць затрымаць, але в Беларусь вы адтуль не паляціце. То есть Беларусь вас ніхто не экстрадуе, але пазнаёміцца з сістэмай албанскіх турмаў, ізалятараў ёсць, верагоднасць ёсць. Так? Так тое самае магу сказаць пра Чарнагорыю, якая ў НАТО і якая з'яўляецца сябрам НАТО і імкнецца ў еўразвяз. Тое самае магу сказаць пра Македонію, якая арыентавана на ўсё ж такі на еўразвяз, таму як бы экстрадыцыі ў Рэспубліку Беларусь, калі вы мінімальна будзеце супраціўляцца, не будзе. Але гэта краіны, дзе калі вы будзе раптам у Інтэрполе, ну то вы там можете прысесці на экстрадыцыйны працэс, і ніхто вас з турмы там у першыя тыдні не вызваліць. Нейкі час пройдзе, пакуль будзе прынята рашэнне аб адмове экстрадыцыі ў Беларусь. Я хотел бы вернуться до темы, як даведацца, як ну, час мяняецца, і краіна, якая сёння была бяспечная, завтра можа стаць умоўна бяспечная, а паслязаўтра небяспечнай, ці наадварот. І вы сказали про тое, что варта звязацца, ну, да прыкладу, з вашим адвакацкім бюро і удакладніць, куды бяспечна, куды небяспечна. Але можа быть, ёсць прасцейшы нейкі спосаб, можа быть, ёсць нейкі, я не ведаю, сайт. Я ведаю, что стваралі такі адпаведны сайт, здаецца, аб'яднаны пераходны кабінет, ці хто это рабіў, такі сайт, дзе краіны можна паглядзець, але правда да іх было шмат прэтэнзій да складальнікаў і да той мапы. Можа, іншы варыянт ёсць? Не, гэта мапа была вельмі добрая, я лічу, што з ёй агульна ўсё ў парадку, толькі пытанне ў тым, што ёсць вельмі шмат памежных варыянтаў. Калі вам сапраўды неабходна в Турцыю, так, у вас Турцыя з'яўляецца адным з цэнтраў жыццёвых інтарэсаў, так, або калі вам патрэбна рэальна ў Грузію, калі вы журналісты, у вас там адбываюцца вельмі сур'ёзныя трэнінгі, сустрэчы з замежнымі партнёрамі і так далей. Тут просто кожная сітуацыя дастаткова унікальна, таму лепш гэтую сітуацыю прагаворваць, так. Калі вы можаце сабе дазволіць не ездзіць у такія краіны, як Турцыя і Грузія, ідэальна, так, потому что і Турцыя, і Грузія не з'яўляюцца бяспечнымі краінамі. Але все мы хочам такую вельмі просты адказ на складанае пытанне. На жаль, простага адказа няма. А што датычыцца таго, ці становяцца нейкія краіны з бяспечных небяспечнымі, все гэта мяняецца вельмі не хутка. Я заўсёды сабе стаўлю на месца, калі заўтра у Рэспубліцы Беларусь будзе дэмакратычны ўрад, спатрэбіцца вельмі шмат гадоў, каб да Рэспублікі Беларусь узнік давер і ў Рэспубліку Беларусь пачалі экстрадаваць. Гэта не адбудзецца на заўтра, таму што абралі дэмакратычны ўрад. Таму што трэба будзе паказаць, запрашаць місіі, паказваць, што ў турмах перасталі прымяняць катаванні, што сітуацыя у Беларусі сапраўды змянілась не толькі таму, што колер ураду змяніўся, так, а таму, што рэальная сітуацыя ў турмах вельмі істотна памянялась. Таму як бы нейкіх рэзкіх зменаў у тое, што там нейкая краіна не экстрадавала і заўтра рэзка пачала экстрадаваць у Беларусь, такога не будзе. І у прынцыпе все тыя краіны, якія я называў як адносна бяспечныя, або полностью бяспечныя, такія як краіны еўразвяза. Это краіны з высокімі прававымі стандартамі, і ніхто гэтыя прававыя стандарты за адзін дзень не разбурыць. Ну, халера го ведае, Алесь, вот гледзячы на тое, што адбываецца ў ЗША, такое адчуванне, што ўсё можа здарыцца. Не, таму што ЗША ўсё роўна мае сваю сістэму судоў.
мае судовую сістэму. І я выступлю у абарону Злучаных Штатаў, што так, магчыма, што пачнуцца і ўжо пачаліся масавыя дэпартацыі, але гэта зусім не значыць, што гэтыя дэпартацыі будуць у Рэспубліку Беларусь. Так, дастаткова таго, што гэтых людзей могуць дэпартаваць у Мексіку, іх могуць дэпартаваць у Турцыю, іх могуць дэпартаваць у трэція краіны, што як бы не ёсць нейкім вельмі істотным, скажем, істотнай рызыкай таго, што гэтыя людзі патрапяць у Беларусі, у адносінах да іх будуць прымяняцца катаванні. Так, таму як бы Злучаныя Штаты як не экстрадавалі ў Рэспубліку Беларусь, так і не будуць экстрадаваць у Рэспубліку Беларусь. У іх няма нізводнай постсавецкай краіны, апроч Літвы, Латвіі, Эстоніі, дамоваў, падпісаных дамоваў, і таму як бы экстрадыцыя ні в адну з былых савецкіх краінаў са Злучаных Штатаў фактычна немагчымая. Гэта мы зараз гаворым менавіта пра беларусаў, і калі раптам яны трапяць пад вот гэтую дэпартацыю з ЗША, то іх хутчэй за ўсё, калі і дэпартуюць, то вось, як сказаў Алесь, куды-нибудь там Мексіку там ці... Спакойна можна, я ўпэўнены, што можна дамаўляцца і можна шукаць трэція краіны, куды чалавек выйдзе. Бандера Бай пытаецца, як сайт называецца, ось маецца на увазе сайт з гэтымі бяспечнымі краінамі. Я па шчырасці не памятаю, я папрашу зараз, каб наш СММшчык, калі ў яго атрымаецца, хуценька знайшоў і даў сюды гэтую спасылку, тым больш, што Алесь раіць давяраць гэтаму сайту і тым рэкамендацыям, якія там ёсць, правда, з пэўнымі такімі паметкамі, пазнакамі, што усякае можа здарацца. Таму я лепш скажу, што калі у вас ёсць сумневы у тым, можна ехаць у тую краіну ці не, то лепш звязацца з бюро Legal Status і атрымаць усю неабходную кансультацыю, прычым на сённяшні дзень, наколькі тая ці іншая краіна бяспечна менавіта для вас, з вашым статусам і з той дзейнасцю, якая прымушае вас туды ехаць. Это вот у прынцыпе зараз усім там беларусам, якія маюць перасцярогі і пераслед з боку лукашэнкаўскага рэжыма, калі яны плануюць нейкі там адпачынак на лета, лепш все ж таки ось узгадніцца. Ну, з адпачынкам я просто адразу скажу, што лепш заставацца на тэрыторыі развяза. Так, ёсць Італія, ёсць Гішпанія, ёсць Харватыя, ёсць дастаткова шмат краінаў. Калі не, ну то ёсць іншыя краіны Еўропы, такія як Албанія. Таму як бы тут все зразумела. Але калі у вас сапраўды пытанні, напрыклад, па бізнесу або па вашай журналісцкай, грамадскай дзейнасці, неабходнасць наведання нейкай краіны, так, пішыце нам, і мы пракансультуем і скажам, ці гэта у вашым выпадку бяспечна ці не. Ну что ж, я попрошу, каб далі спасылачку не толькі на гэты вось сайт, калі знойдзе хуценька наш СММшчык, але і безумоўна спасылку на адвакацкае бюро Алеся Михалевича Legal Status. Такі агульнае пытанне, просто вот чалавека дасведчанага, з багатым, з вялікім палітычным досведам. Ці можна сказаць вот па сённяшніх падзеях, што вот Лукашенко конкретно, ну как бы, ці даў загад, ці ухваліў рашэнне там, ці спробы дастаць па максімуму беларусаў, сваіх ворагаў за мяжой, якія знаходзяцца? Я думаю, гэта было ўжо даўно, ён пастаянна гэта аддае загад, пастаянна спрабуе кантраляваць. Мы бачым гэта па дзейнасці Нацыянальнага цэнтральнага бюро Інтэрпола Беларусі, это значыць па дзейнасці міжнароднага аддзела Міністэрства ўнутраных спраў, што яны да гэтага часу ўсіх перакладаюць, падаюць дакументы в Інтэрпол, просто гэта не дае нейкага эфекту. Трэба ўзгадаць прэс-канферэнцыю беларускага генпракурора, дзе ён сказаў, што Інтэрпол перастаў з намі супрацоўнічаць і на нашы запыты адказваць. Я гэта ўспрымаю непасрэдна як вялікую, скажам, ацэнку у тым ліку дзейнасці нашага адвакацкага бюро. То есть, калі генпракурор скардзіцца, што Інтэрпол нехароша не ўключае беларусаў туды, ну гэта значыць, што не в апошнюю чаргу, што мы прафесійна спрацавалі. Так, таму як бы з боку Беларусі, як я ўжо сказаў, вялікая незадаволенасць тым, што Інтэрпол з імі не працуе.
Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Я нагадаю, што у нас у студыі быў Алесь Михалевич, кіраўнік адвакацкага бюро Legal Status, спецыяліст у галіне міжнародна-прававога супрацоўніцтва па крымінальных справах, доктар сацыялагічных навук, ну і сябра каардынацыйнай рады. Дзякуй вялікі. Ну і яшчэ раз нагадаю, дарэчы, пералік усіх вось патрэбных у нашай сітуацыі спасылачак ёсць ужо ў апісанні. Там і спасылачка на вось гэты сайт мапу бяспечных краінаў. Можна зайсці туды, але лепш за ўсё прайсці па спасылачцы і звярнуцца ў агенцтва адвакацкае Legal Status, дзе можна атрымаць не толькі кансультацыі наконт бяспечных краін, але і вот зрабіць такой прэвентыўны запыт у Інтэрпол, каб вас не ўключалі туды, калі раптам на вас такая прыйдзе запатрабаванне ад лукашэнкаўскіх службаў, спецслужбаў. Таму, калі ласка, звяртайцеся альбо ў Legal Status, альбо ў іншыя агенцтвы, якія займаюцца такімі жа справамі. Ну і, безумоўна, нагадываю пра YouTube-канал Еўрарадыё. Ставце свае падабайкі, націскайце на званочак, подписывайтеся, каб нам паступова вось ад гэтай кнопачкі, якая нарэшце до нас даехала, срэбнай перайсці і да залатой. Дзякую усім, хто нас віншаваў з атрыманнем нарэшце гэтага вось азначэння. Ну і да сустрэчы. Жыве Беларусь.